вёсачкі, аграгарадкі, раённыя цэнтры. І ў нас засталася адна пляцоўка, на якой мы павінны сустрэцца разам з вами. Гэта Мінск Арэна. І перад Мінск Арэнай ансамбль Дразды і ўся Беларусь павінны як след парепетировать. І зараз мы спяваем разом з вами. Вы готовы? І... Вы! Я не чую громче. І... Jeszcze! Ручки подняли, две руки! Великий сожры. Ну як настрой? Вы ведаеце, што на ўсіх канцэртах я заўсёды не толькі спяваю, я яшчэ расказваю цікавыя гісторыі. Не аднойчы расказваў, што мой дзед пражыў 105 год, ён прайшоў вайну, фронтавік, доўгім часам працаваў у міліцыі. Мяне часта пыталіся: Віталій, як так сталася, што дзед твой пражыў такое доўгае жыццё? Я скажу проста: дзед своечасова пачаў сачыць за здароўем. Ён мне расказваў такую рэч простую, просто раскажу, не буду тут затрымліваць. У 42-м у деда забалелі ногі, у 43-м, кажа, баляць, у 44-м баляць, а кажа, 45-й як адзеў, як рукой сняло. Ну что, а зараз песня «Дворик, дворик, дворик». Заценяю лавочку, ты маленький мой, из моих цветов ты раз устраняю усіх нас, легкие, як калинки, хватный шаг. Ой, ой, родный твой, я бы все звичайный на селе, а твой синий маленький двор, ты покажет каточкой. Пока каточку, затяняя лавочку, ты маленький двор, и шумят я не листочку, коли ляжешь в садочку, отдельный стоян, крышку отпашу. Двор, родный двор, я бы все звучайный на столе, а двор цени маленький двор, да не покаля каточкой растет. Поехали, хлопцы! Ну что, светлана? Мост вялік, ліпака на каточку, і да яе притулишься, коли раптом дождь.